Кніга роду, раздзел 33. І Якуб, падняўшы вочы свае, убачыў, што набліжаецца Эзаў, а з ім 400 мужчын. І падзяліў дзяцей Ліі, Ракелі і абедзвюх нявольніц, і памясціў адну і другую нявольніц з іх дзецьмі наперадзе, Лію з яе дзецьмі крыху за імі, а Ракель і Язэпа самымі апошнімі. А сам, ідучы перад усімі, 7 разоў пакланіўся да зямлі, пакуль падышоў да брата свайго. І Эзаў падбег насустрач брату свайму, абняў яго і, абхапіўшы шыю яго, пацалаваў яго, і расплакаліся абодва. І, падняўшы вочы, убачыў жанчын і дзяцей іх, і спытаўся: «Хто яны табе?» Ён адказаў: «Гэта дзеці, якіх падараваў Бог мне, слузе твайму». Тады падышлі нявольніцы сваімі дзецьмі і пакланіліся. Падышла потым Лія са сваімі дзецьмі, і калі яны таксама пакланіліся, апошнімі аддалі паклон Язэп і Ракель. І спытаўся Эзаў: «Чые гэта статкі, якія я напаткаў?» Якуб адказаў: «Каб знайшоў я ласку перад гаспадаром маім». А той кажа: «Маю я многа, браце мой, хай тваё будзе табе». Якуб адказаў: «Але ж не прашу, калі я знайшоў ласку ў вачах тваіх, прымі маленькі дар з рук маіх. Бо калі я бачыў аблічча тваё, як быццам бачыў аблічча Бога, і ты быў да мяне спагадны. Прымі ж, прашу, дабраславенне, якое прыбыло да цябе, бо Бог міласцівы для мяне, маю ўсё». І так заахвочваў яго, што той прыняў і сказаў: «Хадзем разам, буду спадарожнікам тваім». Якуб адказаў: «Ведаеш, мой гаспадару, што са мною малыя дзеці, а таксама авечкі з акотам і каровы. Калі буду абцяжарваць іх пад дарожам хоць бы адзін дзень, то прападуць усе мае статкі. Дык ідзі, гаспадару мой, перад паслугачом тваім, а я буду ісці памалу, так, як пойдзе мой статак перада мною, і як будуць ісці дзеці, пакуль не прыйду да гаспадара майго ў Сеір». Ізаў адказаў: «Прашу цябе, хай застануцца спадарожнікамі табе хаця б некалькі людзей маіх, якія са мною. Няма, кажа, патрэбы. Аднаго мне толькі трэба, каб знайшоў я ласку ў вачах гаспадара майго». І Эзаў вярнуўся ў той дзень дарогай сваёй у Сеір, а Якуб прыбыў у Сукот, дзе збудаваў сабе дом, а для сваіх статкаў паставіў буданы. Дзеля таго тую мясцовасць назваў ён Сукот. Калі прыйшоў спадан Арама, пераправіўся Якуб бяспечна ў горад Сіхэм, які з зямлі Ханаан, і абжыўся каля горада. І купіў ён частку поля, на якой паставіў палатку сваю ад сыноў Гамора, бацькі Сіхэма, за 100 срэбранікаў. І ўзнёс там ахвярнік і назваў яго «Бог ёсць Богам Ізраэля».